Заахвочвальны танец для гледачоў. Ён хітрую назву мае «Шарлатан». Вось, і гэта танцавальная гульня. І ў яе трэба стаць адразу па 3 пары трэба станавіцца. Таму, калі ласка, чакаем. Просто трэба бегаць туды-сюды, а куды бегаць пакажуць нашыя танцоры. Таму, калі ласка, танцавальная гульня «Шарлатан». Як зразумееце, што да чаго, адразу можаце далучацца. Калі ласка, ваша цудоўная пара. Пара ў цэнтры ходзіць і раскланіваецца з суседнімі, а тады, як пойдзе хуткая музыка, пачынае бегаць у вароцікі і застаецца тая, которая не паспела.